Три школи у Чавовському районі отримали сертифікати екологічної відповідності. В учебно-педагогічний комплекс у Осіновське – єдине в Сходній Білорусі в'язкове навчальне установа, де з поспіхом працює система екологічного менеджменту. У 2015 році школа виграла європейський грант у 1000 євро. За гэтыя сродкі аднавілі матэрыяльна-тэхнічную базу і атрымалі магчымасць эканоміць энергарэсурсы і паляшчаць экалогію. Выхаванцы Асіновскай школы добра ведаюць, што эканомія, а як следства і экалогія, пачынаюцца з малага, напрыклад, з мыцця рук і чысткі зубоў. На щотку пасты наліць, а потом чуть-чуть намачыць, а потом чысціць зубы. А з вадой што делаць? Закрываць. Летась у навучальнай установе пачалі ўкараняць сістэму экалагічнага менеджмента. Пераймаюць вопыт калег з Германіі. Адміністрацыя прааналізавала, якія рэсурсы выкарыстоўваюцца нерацыянальна. Падлічылі расход вады, цяпла і электрычнасці. На сродкі еўрапейскага гранта замянілі смяшальнікі на больш эканамічныя. Централизованная хозяйственная группа отдела образования, спорта и туризма, увидев наши показатели, спросили, вообще пользуетесь водой или нет. Мы, конечно, сказали, пользуемся, но просто экономно и бережно относимся к ним. Падчас аналізу найбольшыя страты выявілі на кухні. Старыя пліты спажывалі шмат энергіі, таму іх замянілі ў першую чаргу. Спецыялісты з Германіі правялі аўдыт і зрабілі выснову, што сістэма экалагічнага менеджмента здольна добра працаваць у вясковых школах. Главное в этой деятельности, что отличает систему экологического менеджмента от просто экологической деятельности в школе, это анализ того, что мы сделали, что произошло и что поменяло это в нашей жизни. То есть, как изменились расходы энергоресурсов, что произошло с отходами, мы их стали уменьшать или мы просто стали больше собирать макулатуру за счет того, что лучше ходим по домам. Безумовно, экологичное выхование повинно быть, свержают специалисты, и начинается яно с маленства. Собираю батарейки. Я отношу школу у спеціальну коробочку. Система екологічного менеджменту добра працює і у двох чавузьких школах. Там так само, дякуючи доскональному аналізу, поменшили страти на енергоресурси і мають конкретні виніки у економії і поліпшенні екології. Олена Соловйова.